Вялікі дзень фізічнай культуры разам з тэлеканалам «Беларусь-4 Магілёў» фестываль спорту другі год запар пройдзе ў абласным цэнтры на ўзбярэжжы Дубравенкі. Спартыўныя школы і фітнес-клубы Магілёва выступяць з паказальнымі нумарамі, алімпійцы паведаюць, як стаць чэмпіёнамі, а вядучыя тэлеканалу «Беларусь-4 Магілёў» прапануюць шмат конкурсаў для дзяцей. Менавіта дзеці і падлеткі стануць галоўнымі ўдзельнікамі свята, выбраць секцыю па інтарэсах ці проста весела правесці час. Цікава будзе ўсім. Вядучая мае калегі Павел Савіцкі, Седа Каспарова, Міхаіл Карабіцкі і Кацярына Рубекіна. Сустракаемся ў суботу, пачатак у 14 гадзін.